А беларускае кіно нараджалася ў 20-е гады 20-го стагоддзя. Улады блаславілі, найноўшую тэхніку далі, час шукаць таленты. І Юрый Тарыч быў талентам несумненна, і ў тым яго трагедыя. Ён рэдка атрымліваў працу свайго ўзроўню, не заўсёды мог рэалізавацца як творца. Апошні мастацкі фільм Юрый Тарыч здымаў у Манголіі. Але напрыканцы жыцця ён усё ж вярнуўся на Беларусьфільм, дзе вымушаны быў здымаць сацыялку і агіткі, пра асушэнне балотаў, напрыклад. Юрый Тарыч прыйшоў у эпоху кіно з 19 стагоддзя. Нарадзіўся 24 студзеня 1885 года. А ў Полацку стаіць помнік рэжысёру, бо, як лічылася, адсюль ён і паходзіў. А вось і не. Насамрэч, Юрый Тарыч нарадзіўся ў польскім гарадку Плоцку, што пад Варшавай. Прапіску сваю ён падправіў на пачатку 1930-х гадоў. Жыццё навучыла асцерагацца. У 1905 годзе за ўдзел у рэвалюцыйным руху у Варшаве ён быў сасланы ў Табольскую губерню, у пасёлак Тара. Якраз адсюль псеўданім рэжысёра. Верагодна, сапраўднае прозвішча знікла адначасова з месцам нараджэння. Баяўся, што назавуць польскім шпіёнам. У высылцы Тарыч працаваў акцёрам у Табольску, Чыце, Ліпецку, Тамбове і раптам у Вільні. Справы пайшлі на лад з 1918 года. Тарычу 33 гады. Ён пераязджае ў Маскву. Служыць у розных тэатрах і працуе з Мейерхольдам. Потым Тарыч зацікавіўся кіно. З Масквы таленавітага спецыяліста пераманілі ў Ленінград. Яго ўвогуле часта зманьвалі. Вось, напрыклад, гісторыя пра лясную быль. Фільм гэты лічыцца першым у Беларусі, але фармальна першым беларускім фільмам з'яўляецца фільм пад назвай «Прастытутка». Дык дзе ж праўда? А справа ў тым, што зняць лясную быль Тарыч пагадзіўся яшчэ ў 1925 годзе. Атрымаў аванс і знік. Высветлілася, што ў той жа час у Маскве яму прапанавалі зняць гістарычную стужку «Крылы халопа». Тарыч згадзіўся адразу. Гэты фільм пакажуць за мяжой, у тым ліку і ў Штатах. І Тарыч патрапіць у шэраг самых знакамітых рэжысёраў. І толькі пасля ён возьмецца за лясную быль. Тым часам Белдзяржкіно запусціла ў вытворчасць стужку «Прастытутка». Фільм быў даўно гатовы, але першай паказалі лясную быль. Дзень прэм'еры фільма 26 снежня 1926 года лічыцца пачаткам беларускага кіно. Лясную быль здымалі паводле твора Міхася Чарота «Свінапас», дзе галоўны герой – селянін. Ён становіцца байцом чырвонай арміі. На той час гэта вельмі хітовая тэма. У фільме можна ўбачыць палац Чапскіх у Прылуках, скрыжаванне вуліцы Герцына з музычным завулкам у Мінску. Можа, трапілі ў кадр і іншыя пазнавальныя мясціны, але гэтага мы ўжо не ўбачым. Стужка моцна пацярпела ў час рэпрэсій, і аднавіць яе не ўдалося. Поўнага варыянта сцэнарыя ці раскадроўкі няма нават у асабістай справе Тарыча. Верагодна, ён сам знішчыў усё, што магло паставіць яго пад удар. А справа ў тым, што ў фільме гралі Александр Чаравякоў, Вільгельм Кнорын і Язэп Адамовіч. Усе трое пазней стануць ворагамі народа, як і Міхась Чарот, а сам фільм пакладуць на паліцу, лічы, арыштуюць. У час Вялікай Айчыннай вайны Тарыч удзельнічаў у стварэнні баявых кіназборнікаў, а з 1943 года узначальваў студыю «Мангол кіно». Тут ён зняў фільм «Стэпавыя віцязі». Гэта было першае ігравое кіно Манголіі. І, на жаль, апошні мастацкі фільм для самога Тарыча. З таго часу і да канца жыцця, а гэта 22 гады, Юрый Тарыч не здыме ніводнага мастацкага фільма, а пражыў ён 82 гады і пахаваны ў Маскве. У 80-х Беларусьфільм зняў дакументальную стужку пра Юрыя Тарыча, старонкі яго палёту.